Два класы з беларускай формай навучання пачнуць працаваць у Магілёве ў новым навучальным годзе. Пра гэта нашым корэспандэнтам паведамілі ва ўправленні адукацыі, спорта і турызма Магілёўскага гарвыканкама. Беларускамоўныя класы адкрываюцца 1 верасня на базе 1 і 34 сярэдніх школ Магілёва. Руская ці беларуская мова навучання. Сёння, каб зрабіць выбар, трэба проста падкрэсліць неабходнае ў заяве пра залічэнне ў першы клас. І 1 верасня першакласнік пачне вывучаць большасць прадметаў менавіта на абранай мове. Сёлета ў Магілёве вырашылі адчыніць два класа з беларускай мовай навучання. Были вызначены две установы адукацыі. У Ленінскім раёне сярэдняя школа номер 1. У Кастрычніцкім раёне гэта сярэдняя школа номер 34. Гэтыя школы абралі не толькі, каб сюды было зручна дабірацца з іншых раёнаў абласнога цэнтра. Галоўнае, тут забяспечаны ўсе ўмовы для выніковай і якаснай работы. У 2018 годзе мы плануем адкрыць на базе школы музей історыі школы, а таксама распрацаваць віртуальныя 3D-туры па вуліцам горада Магілёва на беларускай мове і пры дапамозе нашых навучэнцаў. Калі б я ведала аб такой магчымасці, калі я ішла ў першы клас, я б з задавальненнем вывучала ўсе прадметы на беларускай мове. Названыя класы будуць дзейнічаць, нават калі там будзе адзін вучань. Да слова, такі клас даўно працуе ў сярэдняй школе нумар 1. Калі ў 2010 годзе мы першы раз прыйшлі ў першы беларускі клас, гэта было наша свядомае рашэнне, бо яна дагэтуль хадзіла ў беларускамоўную групу ў дзіцячым садочку. Спачатку было 3 чалавекі, потым яна засталася адна. Зараз Ялінка скончыла 6 клас, сярэдняя адзнака за год 9. Падаць заяву на залічэнне ў класы з беларускай формай навучання можна будзе да 28 жніўня. Кацярына Балукова, Аляксандр Тарасаў, Віталь Вопсіў, навіны рэгіён.